У кожнай дзяржавы ёсць свае галоўныя атрыбуты самабытнасці і незалежнасці, якія ўвасабляюць гісторыка-культурную спадчыну народа, падкрэсліваюць нацыянальны дух і годнасць грамадзян. У адпаведнасці з артыкулам 19 Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь сімваламі як суверэннай дзяржавы з'яўляюцца дзяржаўны сцяг, дзяржаўны герб і дзяржаўны гімн. Рашэнне аб ввядзенні дзяржаўных сімвалах Рэспублікі Беларусь было прынята на падставе праведзенага рэферэндума, які адбыўся 14 мая 1995 года па ініцыятыве прэзідэнта краіны. З таго часу штогод у другую нядзелю мая ў нашай краіне адзначаецца Дзень дзяржаўнага герба і сцяга Рэспублікі Беларусь. З гэтай нагоды чытальная зала Цэнтральнай раённай бібліятэкі запрашае сваіх чытачоў на выставу «Сімвалы надзеі і дабра». Першы раздзел выставы «Лунай мой сцяг» знаёміць чытача з галоўнымі сімваламі беларускай дзяржавы і гісторыяй іх стварэння. Як выглядае герб нашага горада Бярозы, калі быў створаны і што сімвалізуе, аб гэтым раскажа другі раздзел выставы «У вянке залатых каласоў». У гэтым жа раздзеле чытач знойдзе для сябе многа цікавых звестак аб горадзе і раёне з прац бібліёграфаў бібліятэкі, даведнікаў, паказальнікаў, тэматычных папак. Ключы да пазнання мінулага. Раздзел выставы зацікавіць настаўнікаў, прафесійных вучоных, гісторыкаў, студэнтаў, магістраў і аспірантаў, супрацоўнікаў аддзелаў ідэалагічнай работы, творчую інтэлігенцыю, шырокае кола чытачоў неабыякавых да айчына гісторыі. Тут сабраны кнігі з фонду чытальнай залы, якія з'яўляюцца своеасаблівым мастом праз вякі да разумення колішніх падзей, якія прадвызначылі наш сённяшні дзень. Такія, як гісторыя беларускай дзяржаўнасці, ад Мінска да Вільні гісторыя Беларусі ў журналісцкіх нататках, тастаменты шляхты мяшчан Беларусі другой паловы 16 стагоддзя. Энцыклапедыя «Вялікае княства Літоўскае» мае на мэце пазнаёміць чытача з гісторыяй і культурай старажытнай беларуска-літоўскай дзяржавы, поўная назва якой была «Вялікае княства Літоўскае», рускае і жамойскае. Для Беларусі Вялікае княства Літоўскае мае асаблівае значэнне, бо менавіта ў складзе гэтай дзяржавы канчаткова сфарміраваўся беларускі народ. Быць грамадзянінам – гэта ведаць гісторыю і сучаснасць, ведаць, хто ты і адкуль ты, ведаць, як выглядае герб і сцяг краіны, дзе ты нарадзіўся і жывеш.